І при надвор'ї на суботу синоптики прогнозують дощ, місцями навальницю і холодний вітер, причому з поривами до 18 метрів за секунду. Уночі плюс 2, плюс 7 градусів, у день плюс 10, плюс 15. Па словах синоптикаў, надвор'е будзе вызначаць атмасферны фронт і павышэнне атмасфернага ціску. У нядзелю ў дзень кароткачасовыя ападкі, дождж і мокры снег. Ветер до 14 метров за секунду. Уначы заморозкі до минус 3 градусаў, у дзень плюс 9, плюс 14. У панядзелак без ападкаў, уначы заморозкі, у дзень крыху цяплей. Плюс 11, плюс 16 градусаў. І до сярэдзіны тыдня толькі слупок тэрмометра па крыху будзе расці. У дзень ад 13 до 18 градусаў цепла.